Slyšíte mě dobře? Ano, ano. Ano, Tak. slyším vás v pořádku, jenom Pavle, prosím, trošku blíž k mikrofonu. Ano, Dobře. souhlasím. Tak můžete prosím začít. Dobře, takže já vás zdravím. Vítаю vás. Dobrý den. Tak jmenuji se Petr Sedlák a jsem lektor a učitel. Добрый день, меня звать Петр Седлак, я являюсь лектором, наставником. A pracuji na Ústavu pro studium totalitních režimů v Praze. Я працюю в Інституті дослідження тоталітарних режимів в Празі. Tak v následujících půl hodině 45 minutách bych vám rád popovídal o jednom takovém projektu záměru. На протягу ближайшей полгодины, 45 хвилин, я бы вам хотел рассказать про один проект, про один план. A k tomu bych rád sdílel obrazovku, mám připravenou malou prezentaci. И хотел бы поделиться с вами зараз своим экраном. Нет, диктованная презентация. Prezentaci vidět, prosím. Ти бачиш на презентацію? Так. Ano. Dobře, vidíte fotografii? Ти бачите ви фотознімок? Tak, co myslíte, že na té fotografii je, jestli se vás mohu zeptat? Máme tady spojení přes chat s učiteli, s účastníky? Я ці можу вас спитати, що ви бачите на фотоздимку? Ці є у нас злучення праз чат з удільниками. Moje otázka má svůj účel, smysl. У моєго питання є певний сенс, задання. Nejenom zvědavost, nechci vás zkoušet. Не тільки цікавість, це не тільки спроба вас екзамінувати. Tak já si nejsem jistý, jestli mohu dostat zpětnou reakci, třeba přes web nebo přes nějakým jiným způsobem. Я не упевнений, чи можу отримати від вас некий фідбек. Так, бачимо, люди сидять, нешта абмяркоўваюць, напэўна. Děkuji. Vidíme, že tady sedí nějací lidé, něco projednávají. Ano, kdo to může být? Profese? Хто б гэта мог быць, якая гэта прафесія? Настаўнікі? Učitele. No, jasně. Samozřejmě je to tak. Je tam jeden detail, který je důležitý pro to, co ty učitelé dělají. Вядома, правильно, гэта настаўнікі. Тут ёсць адна важная дэталь, якая падкрэслівае тое, што робяць гэтыя настаўнікі. Co to může být za detail? Про якую дэталь ідзе гаворка, як думаеце? Яшчэ раз, калі ласка, пытанне. Můžete ještě jednou otázku? Dobře. Jsou tam detaily, nebo jeden detail, který vám může prozradit, co dělají. Тут ёсць одна дэталь, ці некалькі дэталяў, якія вам могуць падказаць тое, што яны робяць. Ці знойдзеце вы гэтую дэталь? Ну, працуюць над нечым у маленькіх групах, але дакладна мы здаемся. Ano, pracují v malých grupách, skupinkách, ano, souhlasím. A důležitý detail je tady tohle. To je... І так, яны сапраўды працуюць у маленькіх групах, абмяркоўваюць нешта, і важная дэталь, вось тое, што я вам паказваю курсорам. A je to setkání učitelů. Гэта сустрэча настаўнікаў. V Litomyšli v listopadu 2019 dvoudenní setkání. У Літамышлі у лістападзе 2019 года гэта было двухдзённая сустрэча. Si čeští učitelé měli vyzkoušet,
jak učit dějepis jinak. У якім чэшскія настаўнікі паспрабавалі даведацца, ці паспрабавалі вывчыць гісторыю па-іншаму. Tito dva lektoři, moji kolegové, jim ve skupinkách, v grupách ukazovali, jak se mohou učit dějepis jinak v roli žáků. Вось гэтыя два мае калегі, два лектары, паказвалі у групах іншым настаўнікам, як па-іншаму яны могуць вывучаць гісторыю у ролі вучняў. A jinak znamená ne tradičně, jak bývá v Čechách stále zvykem. Па-іншаму гэта значыць не традыцыйна, як гэта пакуль прынята ў Чэхіі. To je frontálně, kdy učitel vykládá od tabule a žáci si zapisují poznatky do sešitu. То бок не франтальна, калі настаўнік каля дошкі нешта расказвае, а вучні записваюць сабе канспект у шыткі. Takže ve skupinkách žáci samotní zde v roli učitelů si zkouší aktivity. І вось у такіх групах настаўнікі ў ролі вучняў спрабуюць розныя віды активности, різні методи. Díky. A ty aktivity jsou zastřešeny konceptem, který zveme historická gramotnost. І вось гэтыя віды актыўнасцяў, дзейнасцяў, якія спрабуюць прымяніць настаўнікі, яны аб'яднаныя такім канцэптам, які мы называем гістарычная пісьменнасць. Protože my věříme, že dějepis učit jinak znamená, že z žáka se stává historicky gramotný člověk, historicky myslí. Таму што мы верым, што калі гісторыю выкладаць па-іншаму, то з вучня становіцца гістарычна пісьменны чалавек, які думае ў кантэксце гісторыі. A konkrétně podle tohohle kanadského modelu má 6 dovedností, které zakládají historické myšlení. А канкрэтна, калі мы прыменім гэтую канадскую мадэль, якую вы бачыце, то у гэтага вучня фарміруецца 6 гістарычных уменняў. To znamená, že žák nemusí si pamatovat spoustu informací, dat, letopočtů. Это значит, что вучень не повинен памятать велизную колькость информации, дат. Ale umí 6 dovedností, z nichž jsme je postupně na tom semináři, na tom školení v Letomyšli probrali. Але ён не засяроджваецца на гэтых канкрэтных інфармацыях, але ён валодае гэтымі 6 навыкамі, якія мы паступова на гэтым семінары у Летомышлі разбіралі. Za prvé ví, co je historicky významné a co není. Ён можа адрозніць, што з'яўляецца гістарычна значным, а што не з'яўляецца. Za druhé umí pracovat s primárními prameny, s historickými prameny. По-другое, ён умее працаваць з першаснымі крыніцамі гістарычнымі. Za třetí umí určit, co je příčina, následek. По-трэцяе, умее вызначаць прычыны і наступствы. Za čtvrté chápe, že různí lidé vidí různé věci různě. По-чацвёртае, ён разумее, што розныя людзі бачаць розныя рэчы па-рознаму. Za páté, že některé věci trvají, některé se mění. Пяты навык – это разуменне таго, што некаторыя рэчы пастаянныя, а некаторыя змяняюцца. Politický režim může zůstávat stejný, ale může se měnit životní styl, například. Напрыклад, палітычная сістэма можа заставацца нязменнай, але пры гэтым стыль жыцця можа змяніцца. Etická dimenze, 6. koncept, to znamená, že žák je schopen posoudit různé informace a zaujmout nějaký postoj k historii, svůj názor.
шосты канцэпт гэта этычнае вымярэнне, якое значыць, што вучань можа разважыць пэўную падзею, пэўны факт і заняць у адносінах да яго пэўную пазіцыю. Tak tohle je kanadský model historického myšlení, který se nám líbí, je pro nás inspirativní, ale samozřejmě není jediný. Гэта канадская мадэль гістарычнага мыслення, якая нам падабаецца, якая нас натхняе, але, вядома, яна не з'яўляецца адзінай. No a hlavně my víme, že děti ve škole, žáci, potřebují jasný způsob, jak je k historické gramotnosti myšlení vést. Галоўным чынам мы ведаем, што вучні патрабуюць вельмі ясную дарогу, ясную шлях ці спосаб, як іх весці да гістарычнай пісьменнасці. Děkuji. A ta cesta k historickému myšlení je podle nás v tom, co v angličtině je inquiry learning, neboli badatelská výuka. І гэты шлях да гістарычнага мыслення, як мы лічым, это тое, што па-англійску называецца inquiry learning, то бок даследчае навучанне. Mm-hmm. A badatelská výuka spočívá v tom, že vy nejdříve analyzujete pramen, informaci. Даследчае навучанне заключаецца ў тым, што перш за ўсё вы даследуеце, аналізуеце першасную крыніцу гістарычную. Fotografii, film, video, text. Это môže быць фотаздымак, фільм, тэкст. To je důvod, proč jsem se ptal na tuhle fotografii na začátku. Tady vidíte, že žák může analyzovat grupy naučníkov, prezentace, vidíte, že tady jsou detaily, žák se učí koncentrovat, všímá si detailů. Je tady nějaké piano, kruh, okno, ptá se, co to může znamenat. Analýza. І тут зусім не выпадкова тое, што я пытаўся пра гэты фотаздымак, таму што і яго вучань можа аналізаваць. Ён бачыць, што ёсць групы настаўнікаў, тут ёсць прэзентацыя, ёсць розныя дэталі, рэчы ляжаць фартэпіяна, акно, круг, і ён думае, аналізуе, што ўсё гэта можа значыць. To znamená, učitel nedává informace předem, ale až poté. Гэта значыць, што настаўнік не дае, не прадстаўляе вучням інфармацыю загадзя, але ўжо пасля. Na vyžádání. Žák se sám ptá po informacích, které potřebuje, aby si odpověděl, co se tam stalo. Настаўнік прапануе інфармацыю па просьбе вучняў. Вучні самі пытаюцца пра тую інфармацыю, якая іх цікавіць, каб даведацца, што тут адбываецца. A potom, co dostane informace, kontextualizace, to je fáze kontextualizace, tak může interpretovat, odpovídat si, co se stalo. І пасля таго, як ён атрымае гэтую дадатковую інфармацыю ад настаўніка, гэта фаза кантэкстуалізацыі, ён можа інтэрпрэтаваць сітуацыю, што адбылося. Učitelé tuhle cestu zkoušeli na různých aktivitách, na semináři. Настаўнікі гэты шлях выпрабоўвалі на розных формах на семінары. Ale k dispozici mají a nabízíme jim též tuhle interaktivní aplikaci Historila. Але мы ім прапануем вось гэтае прыкладанне, эту аплікацыю Historila. Já vám ji představím krátce. Malý moment. Я вам праз невялічкую момент покажу і прадстаўлю яе. Jedná se o asi 50 interaktivních cvičení. Тут прадстаўлена каля 50 інтэрактыўных практыкаванняў na různá témata, на розныя тэмы, různé historické otázky. розныя гістарычныя пытанні. Ale většinou ten hlavní pramen je fotografie.
Але збольшага галоўная гістарычная крыніца тут з'яўляецца фотаздымак. Ale může to být i poštovní známka nebo obraz, mapa. Вядома, гэта можа быць і паштовая марка, карціна, карта, Text. нават тэкст. Jak to funguje? Ukázka konkrétní cvičení, které jsem vytvořil já, tak o něm asi hodně vím, nebo můžu ho představit nejlépe. Як гэта дзейнічае, покажу на канкрэтным практыкаванні, якое стварыў я. Žák vyplní svoje informace a tím po ukončení cvičení se cvičení vyplněné odešle učiteli. Вучань запоўніць сваю інфармацыю пра сябе, і дзякуючы гэтаму, калі ён выканае заданне, яно адправіцца настаўніку. Tady je něco jako preanalýza. Тут мы бачым нешта, этап, які называецца папярэдні аналіз. Žák má jenom pozorovat detaily. Má k dispozici takovouhle lupu. У заданні вучня менавіта назіраць за дэталямі. Яго, напрыклад, ёсць вось такая лупа, калі ён можа павялічваць дэталі. Má se koncentrovat, uklidnit, soustředit na práci s pramenem. Яго задача засяродзіцца, супакоіцца і засяродзіцца на працу з гэтай крыніцай. O události na fotografii neví nic, kromě téhle popisky. Ён нічога не ведае пра падзеі на фотаздымку, акрамя вось гэтага апісання. Na dalším slajdu má napsat, jaké pocity v něm snímek vyvolává. На наступным слайдзе ён павінен напісаць, якія пачуцці у яго выклікае гэты здымак. Smysl je, aby uvolnil emoce, protože obrázek je traumatizující. Сэнсам з'яўляецца вызваленне эмоцый, таму што гэты малюнак ён траўматычны. Na dalším slajdu přichází samotná analýza, kdy má označit a popsat skupinky osob, které jsou na fotografii zachyceny. Наступны этап – гэта уласна аналіз, калі ён павінен на фотаздымку пазначыць групы людзей. Takže například vojáci, Напрыклад, прадстаўнікі арміі, civilisté, грамадзянскія асобы, ale vytváří zkrátka protichůdné skupiny. Můžou to být muži, ženy a děti a tak dále, pachatelé, oběti. Тут ён можа ствараць такія супрацьлеглыя групы, такія як мужчыны, жанчыны, дзеці, дарослыя, злачынцы і ахвяры. Díky. No a zde přichází slide, kde získává kontextuální informace. Пасля наступае наступны слайд, дзе ён атрымлівае контекстуальную інфармацыю. Tady je galerie, Вы бачыце галерею, kde jsou fotografie a texty, které дзе vysvětlují, co se tam stalo. ёсць фотаздымкі і тэкст, які тлумачыць, што адбылося. Například tohle je druhá strana té fotografie. Напрыклад, гэта адваротны бок фотаздымка, Na které se v roce 1967 Josef Bléše přiznává, že je tímto vojákem. на якой у 1967 годзе Йозеф Блёше прызнаецца, што ён вось гэты ваяк. A vysvětluje, že se jedná o deportační akci Židů z varšavského geta. І ён прызнаецца, што ідзе гаворка пра дэпартацыю габрэяў з варшаўскага гета. Potom, co byl zadržen. Пасля таго, як быў затрыманы. Další pramen například je zápis ze soudu s Bléšem, kdy se soudce ptá a Bléše odpovídá. Наступны фрагмент – гэта запіс ці стэнаграма суда над Блёше, дзе суддзя пытаецца, а салдат адказвае. A tady je psychologický portrét Bléšeho.
І тут ви бачите психологічний портрет Блоша. A tady je vzpomínka obyvatele geta, Ось тут ви бачите успоміни жихара гета. no a žák má dopisovat nové informace, co se dozvěděl І přímo tady do toho obrázku. вучень павінен дапісваць, дапаўняць інфармацыю, якую ён даведаўся вось прямо непасрэдна на фотаздымак. Červenou barvou to má označit. І можа вось гэта адзначыць чырвонай інфармацыяй. Je to nové. Mhm. No a dozví se, že i Bléše byl popraven za svoje působení v varšavském getu v roce 69. Ён даведаецца, што і вось гэты салдат Блёша быў таксама пакараны смерцю за сваю дзейнасць вось у варшаўскім гета. Na dalším slajdu pokračuje taková složitější analýza. На наступным слайдзе мы бачым такі больш складаны аналіз, kdy je otázka, co podle vás mohlo mít vliv na jednání Josefa Bléšeho, дзе мы бачым пытанне, што, на вашу думку, магло паўплываць на учынкі Йозефа Блёша, a žáci zvětšují nebo zmenšují jednotlivé důvody. і вучні ці павялічваюць пэўныя прычыны альбо іх памяншаюць. Obvykle zvětší na základě těch informací tady tyhle dva důvody. Звычайна на аснове той інфармацыі, якую яны атрымалі, яны павялічваюць гэтыя дзве прычыны. To je pohrdání Židy jako podřadnou rasou a sadismus. Адна з іх гэта пагарда габрэямі як ніжэйшай расы, а другая садізм. A na posledním slajdu odpovídají na dvě otázky. To je interpretace. І на апошнім слайдзе яны адказваюць на два пытанні. Гэта стадыя інтэрпрэтацыі. Na základě těch informací, které analyzovali. Інтэрпрэтацыя на аснове той інфармацыі, якую яны аналізавалі. Takže první otázka mají vysvětlit, jaké důvody zvýraznili na tom předchozím slajdu. Першае пытанне яны павінны патлумачыць, якія прычыны паводзінаў салдата яны выдзелілі на папярэднім слайдзе. A druhá otázka je, co dalšího by potřebovali vědět, aby lépe porozuměli, proč Bléše vraždil. А наступнае пытанне пра тое, што яшчэ яны павінны былі вучні ведаць, каб маглі лепей зразумець паводзіны Блёша. No a to je konec cvičení. Гэта канец практыкавання. Ale samozřejmě učitel může s tím tématem pokračovat. Вядома, настаўнік можа і далей працаваць у гэтай тэме. A může s žáky to téma zkrátka rozvíjet. І можа развіваць гэтую тэму разам з вучнямі. Máte nějaké dotazy k té aplikace, k tomu cvičení? Teď je asi nejlepší čas. Ці ёсць у вас нейкія пытанні да гэтай аплікацыі, да гэтага прыкладання? Зараз быў бы найлепшы час. Jedno to cvičení trvá tak zhruba 20-25 minut. Гэтае практыкаванне займае, грубо кажучи, 20-25 хвілін. A učitel k němu má doporučený postup. Takhle to vypadá jako PDF. У настаўніка ёсць такі прапанаваны, рэкамендаваны шлях, kde má jednotlivé slajdy a má tam další informace, které může žákům sdělit, kontext. І ў гэтым PDF дакуменце тут ёсць спасобныя слайды і напісана дадатковая інфармацыя, якую ён можа паведаміць вучням.
A tady má tipy, jak zapojit to téma do dalšího výkladu, jak ho uchopit ve zbytku hodiny. І тут є так само такі прапановы, ідэі, як уключыць інфармацыю з гэтага практыкавання ва ўрок і ў кантэкст таго, што вывучаецца. Je zde třeba biografie toho Josefa Bléšeho, Наприклад, можна знайти біографію Йозефа Блеша, který byl mimochodem českým Němcem. який, до речі, з'являвся чеським німцем. Tak prosím, pokud máte zájem, rád vám zodpovím vaše otázky. Калі у вас ёсць цікаўнасць, калі вас гэта цікавіць, я зараз магу адказаць на ваши пытанні. Buď nyní, Зараз, anebo můžete napsat e-mail, případně kdykoliv. альбо вы можете калі заўгодна написать мне электронный допис. 4 cvičení plánujeme příští rok přeložit do ruštiny. 4 практыкаванні з гэтай платформы плануем перакласці на рускую мову ў наступным годзе. Не, пытанняў пакуль няма, дзякуй. Затім жадна otázka, díky. Dobře, díky. Tak, já mám otázku opět jednu na vás a to je, jestli si myslíte, že učitelé chtějí učit jinak. У мяне тут для вас ёсць яшчэ одно пытанне. Як вы думаеце, ці настаўнікі хочуць выкладаць, вучыць па-іншаму? Poté, co přijdou na dvoudenní školení, takovéto, mohou si vyzkoušet Historilab, mají velké možnosti se seznámit, co je to historická gramotnost. Пасля таго, як прыедуць на такія двухдзённыя курсы, паспрабуюць гэты Historilab, даведаюцца, што такое гістарычная пісьменнасць. Ці захочуць настаўнікі вучыць па-іншаму пасля такіх вось двухдзённых курсаў, ці ёсць у гэтым сэнс? Сэнс у гэтым, безумоўна, вялікі, таму што гістарычная адукацыя наогул у нашай краіне іная крыху спецыфічная. Таму любы новы падыход у вывучэнні гісторыі, асабліва па фотаздымкам, гэта вельмі цікава. Таму медыа і ўсё астатняе выявы, яны, канешне, укараняюцца ў наш адукацыйны працэс, але разам з тым гэта ўсё ідзе марудна. Мы больш належым да старой гістарычнай школы і, на жаль, у нас пануе фармацыйны падыход у вывучэнні гісторыі. Мы не разглядаем гісторыю з пазіцыі медыа, у нас амаль адсутнічае адукацыя, заснаваная на вобразах, а тым больш на фотаздымках. Пакуль што фотаздымкі ў нас, як бы гістарычнай крыніцай не зусім лічуцца. У нас яшчэ ўсё старая школа. Таму, канешне, безумоўна, мы будзем старацца укараніць, хаця бы паспрабаваць тое, што мы паслухалі, мы гэтым зацікаемся, і паспрабуем. Сэнс, я думаю, для мяне асабіста вельмі вялікі. Дякуй. Podle mě ten smysl je opravdu jako významný, je velký, protože historické vzdělání v naší zemi je zatím, řekněme tomu, na těch tradičních kolejích, proto vlastně každá novinka je vítána. A jako sice začínáme pracovat s médií, s obrázky a tak dále, ale v zásadě tady u nás panuje takový formační přístup, nebo přístup vzhledem k formacím historickým ve výuce. A já bych ještě neřekl, že zatím fotografie jsou u nás považovány za historický zdroj při výuce. Takže já osobně bych se snažil po tom, co jsem tady uslyšel, aplikovat tento přístup, ale zatím to není u nás tak plošně zavedené. Rozumím, děkuji. A v České republice, ale myslím si, že všude v Evropě je to stejné.
Я разумею, дзякуй. Але я павінен сказаць, што і ў Чэхіі, і па ўсёй Еўропе у прынцыпе сітуацыя такая ж. Stará škola. Učitelé učí tradičně, Старая школа, і настаўнікі выкладаюць традыцыйна. vykládají dětem fakta. Расказваюць дзецям пра факты. I když můžou využívat modernější metody. Нягледзячы на тое, што могуць выкарыстоўваць больш сучасныя метады. Proto jsme to nazvali, ten seminář, Učit dějepis jinak. Таму гэты семінар у нас і называецца выкладаць гісторыю па-іншаму. Jinak než tradičně, po staru. Інакш, чым традыцыйна, па-стараму. Takže moje otázka zní, jestli učitelé po tom, co odjeli tady z toho semináře, po tom, co můžou používat interaktivní aplikace, jestli opravdu chtějí učit jinak. Маё пытанне заключаецца яшчэ раз у тым, ці настаўнікі сапраўды пасля таго, як пройдуць гэты семінар і вяртаюцца на сваё месца работы, захочуць і будуць хацець прымяняць выкладанне, іншае выкладанне гісторыі. Chce ještě někdo, prosím, reagovat? Případně? Можа, хоча хто-небудзь яшчэ адказаць ці неяк рэагаваць на маё пытанне? Ну, наконт таго, ці хочуць, конечно, настаўнікі ўсяго хочуць, но у нас крыху існуюць рамкі, у якія мы павінны умяшчацца. Ну, безумоўна, канешне, пасля вось гэтага семінара, ну, нешта спрабаваць абавязкова будуць, таму што любы цікавы нетрадыцыйны падыход, ён, канешне же, мае рацыю на існаванне, ну і тым больш спрабаваць трэба. Но калі паспрабуеш, і гэта сапраўды цікава, то, канешне ж, настаўнікі, ну, прыватнасці я, мы, канешне, будзем гэта ўсё развіваць, ну, паступова, канешне, не адразу. Дзякуй. Я хочу дадаць, калі можна. Мне падаецца, што тут яшчэ шмат што залежыць ад менавіта ад настаўнікаў, таму што нехта захоча, безумоўна, ёсць настаўнікі, якія вельмі любяць укараняць нейкія новыя падыходы, шукаюць заўсёды нейкія новыя шляхі для таго, каб данесці да вучняў інфармацыю. Але ёсць, безумоўна, тыя, якія вось, ну, прывыклі, ідзе як ідзе. Таму тут вось, ну, залежыць яшчэ ад настаўніка, мне падаецца. Дзякуй. Takže taková poznámka od toho pána, týkala se toho, že jako samozřejmě všichni chtějí, každý učitel by to chtěl, ale že učitelé v našich reálích jsou v takových mantinelech, za které vykročit nemohou, ale samozřejmě budou zkoušet a pokud by se to osvědčilo, tak by to používali častěji. Ta poznámka od paní kolegyně se týkala toho, že to jako samozřejmě záleží na učiteli, protože na stylu výuky toho učitelného přístupu, protože někteří učitelé pořád hledají různé přístupy, nové aplikace, jak zpřístupnit informaci a tu historickou skutečnost svým žákům, ale někteří jsou jenom zvyklí na to, jak to jde, jak to chodí dnes a vlastně no, jako jde to dnes, tak by to šlo i zítra. Jasně, díky. Konzervativní učitelé. My s kolegy máme takový 4 důvody, který si myslíme, že jsou hlavní příčiny, že učitelé chtějí, ale 4 hlavních důvodů ten činí jinak nerealizují. Мы з калегамі вылучылі ось такія 4 прычыны, чаму, нягледзячы на тое, што настаўнікі хочуць вучыць па-іншаму, яны гэтае навучанне па-іншаму не прымяняюць. První je konzervatismus, to je, o čem mluvila paní kolegyně, že přenos znalostí je akceptován. Першае гэта кансерватызм, это тое, пра што казала гаспадарня калега, тое, што просто перадача ведаў, яна прымаецца. Učiteli, vedením škol, veřejností.
Гэта перадача відэа прымаецца Акцэптавана. настаўнікам, кіраўніцтвам школы, грамадствам. Ale očekávají ho i žáci samotní. І прычым таксама яно чакаецца і вось такая перадача таксама вучнямі. Žáci mají samozřejmě svoji jistotu, když sedí, poslouchají, zapisují si. Вучні адчуваюць сябе упэўней, вядома, калі яны сядзяць, слухаюць, записваюць. Za druhé, někteří učitelé dějepisu se vidí, pasují se do pozice strážců pravdy. Другая прычына гэта тое, што некаторыя настаўнікі гісторыі уваходзяць у ролю і лічаць сябе такімі абаронцамі праўды. A myslí si, že čím více toho vědí, tak tím větší pravdu mají. І лічаць, што чым больш яны ведаюць, тым большую рацыю маюць. No a potom za třetí, mnoho učitelů, mnoho lidí si myslí, že když budete učit historickou gramotnost, dovednosti, Па-трэцяе, шмат людзей лічаць, што калі вы будзеце вучыць дзяцей гістарычнай пісьменнасці, то бок навыкам, tak zároveň děti nebudou tolik znát, nebudou vědět tolik informací. і то вось існуе такое апасенне, што вучні не будуць столькі ведаць, не будуць мець інфармацыю. Dojde k erozi vzdělání. І такім чынам наступіць эрозія адукацыі. Tak. A za čtvrté, hodně učitelů má dojem, že učí moderně, inovativně. Па-чацвёртае, ёсць настаўнікі, якія думаюць, што вучаць сучасна, інаватыўна, Používají videa, texty, fotografie, různé moderní metody. яны выкарыстоўваюць відэа, тэксты, малюнкі, выкарыстоўваюць розныя сучасныя метады, ale jenom k aktivaci, k zaujetí svých studentů, aby je to bavilo. але толькі з мэтай актываваць студэнтаў, каб проста для студэнтаў гэта было цікава. Ale ve skutečnosti je neučí historicky myslet. Але у рэчаіснасці не вучаць іх гістарычнаму мысленню. Tak, děkuju. Takže vidíte, že ty důvody, proč učitelé chtějí na jednu stranu učit jinak, ale na druhou stranu je tam hodně překážek, proč k tomu nedochází. Вось гэта тыя прычыны, якія вядуць да таго, што настаўнікі з аднаго боку хочуць вучыць па-іншаму, але з іншага боку ёсць шмат перашкод для того, каб гэтае іншае навучанне реалізаваць. Díky. Nějaké reakce? Je to ve vaší zemi, v Bělorusku? Je to podobné? Nebo řekli byste, že nějaký ten faktor je dominantní? Можа, нейкая рэакцыя ад вас, як сітуацыя выглядае ў Беларусі, ці падобна гэта, ці пэўны з фактараў з'яўляецца дамінуючым? Ну, напэўна, вось кансерватызм сапраўды гэта адзін з фактараў, а другі фактар, вось як ужо казаў Владзімир, гэта ўсё ж такі тыя рамкі, якія ставіць сістэма адукацыі для настаўнікаў, і настаўнік вымушаны вось неяк у іх укладацца і не заўсёды можа інавацыі выкарыстоўваць у сваёй працы. Tak, já bych poznamenal, že jednak ten konzervatismus tady zmíněný a na druhou stranu to, co zmínil můj pan kolega, že jako opravdu tady u nás fungují ty přísnější mantinely vzdělávacího systému, kterým se učitelé prostě musí přizpůsobovat. Dobře, děkuji. Děkuji. No, můj poslední slide a otázka na vás je, kdybyste byli na takovémto školení s českými kolegy v
Litomyšli. Апошні слайд і моє апошнє питання такое. Калі б вы былі на падобным семінары ў Чэхіі ў Літамышлі са сваімі калегамі, Co byste jim odpovídali? Co si myslíte? Přijde-li na smysl učit dějepis jinak? Co by podle vás pomohlo? Myslíte, že byste si s nimi popovídali? што б вы ім сказалі сваім калегам вось наконт таго, што адбываецца, наконт гэтага падыходу, ці мае сэнс вучыць па-іншаму? Што гэта Má smysl učit dějepis jinak? Ці мае сэнс выкладаць гісторыю па-іншаму? Co by pomohlo? Што бы магло дапамагчы? Ну, мне падаецца, што заўсёды, безумоўна, заўсёды трэба шукаць нейкія новыя падыходы, таму што вучні, яны мяняюцца, яны развіваюцца, яны выкарыстоўваюць увогуле ў сваім жыцці новыя, мяняецца іх мысленне, яны выкарыстоўваюць Instagram, YouTube, больш, магчыма, залежаць ад нейкіх менавіта вось вобразаў, і таму, канешне, калегам трэба раіць заўсёды шукаць нешта новае для сваёй працы. Takže ano, podle mě vždy je potřeba hledat nové přístupy, protože se naši žáci mění pořád, jejich myšlení se mění, jsou pořád na různých sociálních sítích, mění se jejich myšlení směrem k zvětšení té obraznosti myšlení a vždy bychom s kolegy ty přístupy měli hledat a radit si spolu. Super, díky. Případně další reakce? Děkuji, cudowna. Może jeszcze niejakie reakcje? Nie, больш пытанняў пакуль няма, дзякуй. Ne, zatím žádné další dotazy, díky. Dobře, děkuji. Já končím svoji prezentaci. Děkuji mnohokrát za možnost ji odvyprávět. Ja skończyłem swoją prezentację i zaraz veľmi wdzięczny za możliwość jej przedstawienia. Děkuji za vaše reakce. Dziękuję za wasze odkazy, reakcję. A chci dodat. I chciałbym dodać. Tahle skupinka asi 25 studentů z tohoto semináře v Litomyšli Гэта група, 25 studentów seminára u Litomyšli se ukázala jako velmi komunikativní, dobrá. Проявила себя як вельмі комунікативне, добре. A proto pořádáme už 3. následný seminář od té doby. І тому з того часу ми організуємо уже 3. семінар з того часу. Jsou kratší, na půl dne. Вони вже коротейші, тривають половину дня. Poslední 2 byly bohužel online. А пошні 2 byly, на жаль, онлайн. Ale soustředíme se na konkrétní práci, na konkrétní ukázky, jak historickou gramotnost vyučovat ve škole. Але ми зосереджуємося на конкретні приклади, на конкретну працю, над тим, як по-іншому викладати історію у школі. Učitelé samozřejmě chtějí, potřebují konkrétní instrukce, ukázky, jak mohou historickou gramotnost ve škole hodnotit. Наставники, вядома, натуральна, хочуць бачыць канкрэтныя інструкцыі, канкрэтныя прыклады, як ацэньваць гістарычную пісьменнасць у школе. Protože, co si budeme říkat, škola, rodiče, ale i žáci samotní chtějí hlavně z dějepisu známky. Таму што давайте не скрываць, гэта адзін аднаго. Школа, вучні, бацькі галоўным чынам ад гісторыі хочуць адзнакі. Takže pokud budete mít zájem, tak jste více než vítáni se podívat jako hosté do Litomyšle
na některý z našich dalších seminářů. Таму калі вас гэтая тэма цікавіць, то вы нават больш, чым званыя госці у нас у Літамышлі на адным з наступных семінараў. Jste srdečně zváni. Děkuju. Мы вас шчыра прывітаем. Дзякуй. Дзякуй Дзякуй, вялікі за Павел. прэзентацыю. Дзякуй, Пётр, дзякуй, Павел. Дзякуємо за прэзентацыю. Já děkuji Pavlovi za překlad. Всього до Дзякуй, Павел, за зустрічі, усього доброго. Навідяну. Díky. Naschledanou. Mějte se pěkně. Да пабачення, усяго добрага.